Паважаныя гаспадарства, шаноўныя сябры. У гэтым годзе Францыя адзначае 40-годзе скасавання смяротнага пакарання. Рабер Бадантер, міністр юстыцыі таго часу, стаў аўтарам закону, які 9 кастрычніка 40 гадоў таму скасаваў смяротнае пакаранне ў Францыі. Такім чынам, мая краіна далучылася да 180 краін, у якіх сёння няма смяротнага пакарання. Французскім правам забаронена высылка любога чалавека ў краіну, дзе ён можа атрымаць вышэйшую меру. Францыя разглядае смяротнае пакаранне як жорсткі і бесчалавечны акт. Ніякая юрыдыкцыя, сістэма не абаронена ад судовай памылкі, здольнай пацягнуць за сабой незаменную страту чалавечага жыцця. Нарэшце, смяротнае пакаранне ніколі і нідзе не спрыяе барацьбе са злачыннасцю. Францыя продолжае шырокую кампанію з амбіцыёзнай цэллю дастыч адмены смертнай казні ва ўсім міры. Я поўнасцю убежден, што Францыя прыветствовала бы рашэнне Беларусі па пересмотру сваёй законодательнай базы па смертнай казні или хаця бы на первом этапе па введенню мораторій в стране. Ваша страна проходит в настоящее время через сложный период. Много меняется в жизни белорусского общества, но одно должно, я полагаю, оставаться неизменным. Это ценность человеческой жизни. Спасибо, дякую.